Чалавечая памяць рэч вельмі дзіўная. Чым больш праходзіць часу, тым часцей мы вяртаемся ў сваё мінулае, сваё маленства. Туды, дзе маці яшчэ прыгожая, маладая, а бацька руплівы і душы, дзе заўсёды побач любая бабуля і дзядуля, родныя і сябры, дзе не гледзячы ні на што, ты шчаслівы, поўны мары надзей, а наперадзе ўсё жыццё. Гэтыя ўспаміны нясуць розныя пачуцці, і пазбавіцца ад іх немагчыма. Мы нібыта застаёмся ў вечным палоне сваёй памяці. Зноў і зноў адчуваем радасць і боль, смутак і надзею. Зноў і зноў пражываем сваё жыццё. У вечным палоне памяці, па яго ўласных словах, застаецца і наш герой, цікавы і вельмі таленавіты чалавек, наш земляк, паэт Александр Михайлович Бардоўскі. Александр Михайлович – прадстаўнік першага пасляваеннага пакалення, на дзяцінства якога выпала шмат цяжкасцей, голад, холад і разруха, цяжкая сялянская праца. І таму з юначых гадоў давялося прывыкаць пераадольваць цяжкасці. Нарадзіўся я ў 46-м пасляваенным. І дзяцінства было няпростым, і юнацтва даволі бедным, як ва ўсіх, не забыць ніколі. І даведаў зашмат ахвоты, а дарога праз лес да школы і акопы вакол. Акопы, дзе вайна прыхавала гукі, чорны прывід нядаўняй ночы. І гублялі там хлопцы рукі, і гублялі там хлопцы вочы. Сёння ў гэтых акопах сосны, аднагодкі сасна з сасною, бы трымаюць рубеж апошні паміж праўдаю і хлуснёю. Першае дзіця ў простай сялянскай сям'і Михаіла Ягоровіча і Аграфены Мікітаўны Бардоўскіх нарадзілася 3 мая 1946 года. Малога нараклі Александрам. Усяго ў сям'і было 2 дзетак – Саша і яго малодшая сястрычка Зіна. Родным домам для малога стала хата ў вёсцы Бялынкавічы, якая некалі належала дзядулі і бабулі хлопчыка, Ягору Фёдоровичу і Александры Трафімаўне Бардоўскім. У гэтай хаце яны працягвалі жыць усе разам. Продкі Бардоўскіх, звычайныя беларускія сяляне, былі ўсё ж людзьмі асаблівымі. Іх заўсёды адрознівала свабодалюбства, непакорлівасць і прынцыповасць, а яшчэ яны былі людзьмі працавітымі і таленавітымі. Усё гэта ўздзейнічала на характар, светапогляды і здольнасці хлопчыка ў далейшым. Больш за ўсіх паўплываў на станаўленне асобы Сашы бацька, Михаіл Ягоровіч. Быў ён чалавекам эрудзіраваным, адукаваным і вельмі таленавітым. Ён некалі скончыў гомельскі чыгуначны тэхнікум, дзе атрымаў прафесію сувязіста-тэлеграфіста вышэйшага разраду і пэўны час працаваў на чыгунцы інспектарам. Падчас Вялікай Адчайнай вайны з'яўляўся сувязным партызанскага атрада, а пасля яе заканчэння працаваў настаўнікам малявання ў мясцовай школе і загадчыкам вясковага клуба. Да выхавання сына Михаіл Ягоровіч падыходзіў з асаблівым тактам. Бацька заўсёды быў заняты якой-небудзь справай, і хлопчык бавіў свой час побач з ім. У бацькі многаму можна было навучыцца, і не было пытання, на якое ён не змог бы адказаць. Ніколі не вучыў, проста пачынаў нешта рабіць, зацікаўліваў спакваля, а потым дапамагаў, цярпеліва адказваў на пытанне сына. Маці малога, Аграфена Мікітаўна, усмешлівая, гасцінная і прыгожая жанчына, мела свой асабісты талент. Аднойчы яна скончыла курсы краўчых, і яе бацька, заўважыўшы здольнасці дачкі, падарыў машынку «Зінгер», якая вельмі спатрэбілася пазней. У нялёгкі пасляваенны час
Аграфіна Мікітаўна абшывала не толькі сваю сям'ю, але і стала вядомай на ўсю акругу швачкай. Амаль усе модніцы навакольных вёсак фарсілі ў сукенках ад Аграфіны. Фасоны яна заўсёды прыдумляла сама канструявала і формы. Гэта быў яшчэ адзін спосаб атрымаць дадатковы даход для сям'і. Праз усё жыццё прынясе ў сваім сэрцы Александр Бардоўскі любоў і павагу да бацькоў, удзячнасць за падараванае жыццё і памяць аб іх нялёгкай долі. Жыццё, як сцяжынка вузкая, дзе не кладуць абрус. Маці моя была руская, бацька быў беларус. Хапала нястачы ім і маны на гэтай сцяжынцы жыцця. Дзякуй Богу, былі яны. Ім дзякуй, што ёсць я. Бацькам даводзілася шмат працаваць, каб забяспечыць сям'ю. І таму маленькі Саша большую частку свайго дзяцінства правёў з бабуляй і дзядулем. Бабуля Алексана, ціхая пабожная жанчына, часта хадзіла ў царкву, пакуль тую не зачынілі. А яшчэ бабуля мела асобы дар. Яна магла лячыць людзей і ўздзейнічала на жывёл. Па дапамогу прыходзілі да яе жанчыны з усіх суседніх вёсак. Не адзін раз Саша паспытаў і сам яе цудадзейную магію. Шмат разоў намагалася бабуля навучыць унука сваім малітвам і лячэнню. Але маленькі Сашка быў бязбожнікам, бо ў школе казалі, што Бога няма, і таму ён упарта адмаўляўся ад бабуліных прапаноў. Пашкадаваў аб гэтым шмат пазней, калі стаў ужо дарослым чалавекам. Зусім іншым быў дзед Ягор, дужым ад прыроды і працавітым мужыком. Таксама быў вернікам. У царкву не хадзіў, але пасты выконваў і святыя дні шанаваў, ды і снедаць не садзіўся, не пачытаўшы малітву перад абразамі. Не вызначаўся дзед Ягор асаблівай сентыментальнасцю, часам бываў вельмі суровым. Саша рос дапытлівым, на свет глядзеў крытычна, родным сваім задаваў шмат каверзных пытанняў і заўсёды патрабаваў доказу. Але дзед Ягор чалавек нешматслоўны, доўга не размаўляў. Адказваў ёмка, коратка і вельмі даходліва. На ўсё жыццё Саша запамятае пераканаўчую дзедаву лексіку і яго аксіёмы, якія трэба было прымаць без доказу. З дзедам малы праводзіў больш усяго часу. То проста назіраў, як той працуе, то дапамагаў яму. У дзеда ён вучыўся працаваць, будаваць узаемаадносіны з навакольным светам і людзьмі, любіць родную мову і родную зямлю. Менавіта ад дзеда Саша атрымае ў спадчыну маральны стрыжань продкаў, які стане асновай яго характару. Дарэчы, самы яскравы ўспамін з дзяцінства дзень пахавання бабулі і тое, як па доўгай белай барадзе суровага і стрыманага на пачуцці дзеда Ягора цяклі слёзы, і тое, як ён усю дарогу да могілак ціха паўтараў: «Даруй, Алексана». Гэта надзвычай уразіла хлопчыка. У школу Саша Бардоўскі пайшоў у 1953 годзе. Хадзіць даводзілася за 2 кіламетры праз лес, і часам даводзілася вяртацца дамоў прыцемна, у адзіночку. Аднойчы нават сустрэў ваўка, але ўсё абышлося. Усе 11 гадоў навучаўся ў Бялынкавіцкай сярэдняй школе. Вучыўся добра, нават выдатна. На працягу ўсяго навучання яго фотаздымак знаходзіўся на дошцы гонару. Дагэтуль з удзячнасцю ўспамінае сваю першую настаўніцу Марыю Івановну Нікіценка. Любімымі прадметамі былі фізіка і літаратура, якую выкладаў Александр Іосіфавіч Нікіценка. А вось беларускую мову Саша не любіў. Лічыў яе не вельмі прыгожай. Адносіны да роднай мовы зменяцца шмат пазней, пасля сустрэчы з нашым слынным земляком, паэтам Алесем Пісьмянковым. У сям'і Бардоўскіх
існаваў сапраўдны культ мастацтва. Бацька Сашы добра маляваў, іграў на розных музычных інструментах. Ён даў сыну першыя ўрокі нотнай граматы і навучыў асновам жывапісу. У школьныя гады шматлікія асабістыя таленты хлопчыка працягвалі развівацца. Ён маляваў, іграў на музычных інструментах. З'явілася і здольнасць да напісання вершаў. Некаторыя з іх нават друкаваліся ў раённай газеце «Сцяг камунізму». Сям'я жыла небагата, як і ўсе іншыя ў пасляваенны час. Таму Сашу даводзілася не толькі вучыцца, але і шмат працаваць. Школа, хатнія абавязкі, дапамога бацькам па гаспадарцы, і ўсё ж грошай не хапала. Каб мець магчымасць набыць квіток у кіно, даводзілася нават разгружаць вагоны. Цяжкая справа, калі ты важыш меней, чым мяшок мукі. Затое заробленага хапіла і на кіно, і на тое, каб крышачку дапамагчы бацькам. У вольны час хлопец шмат чытаў. Нават па начах пры газавай лямпе, пакуль не пачынаў незадаволена бурчаць прачнуўшыся дзед Ягор. Сярод кніг, якія асабліва запомніліся, «Вуліца малодшага сына» Льва Касіля і «Далёкія краіны» Аркадзя Гайдара. Больш за ўсё падабаліся кнігі аб вайне. Падчас навучання ў школе Саша марыў стаць лётчыкам. Збіраўся паступаць у Чарнігаўскае вышэйшае лётнае ваеннае вучылішча і нават паспрабаваў гэта зрабіць, але не здолеў прайсці медыцынскую камісію, а другі раз спрабаваць не стаў. Школьныя гады праляцелі хутка. У 1964 годзе юнак заканчвае Бялынкавіцкую сярэднюю школу, атрымлівае атэстат і срэбны медаль да яго. Паспяхова здаўшы адзін экзамен, паступае на вучобу ў Магілёўскі дзяржаўны педагагічны інстытут. Александру не спатрэбілася шмат часу, каб зразумець, што ён памыліўся з выбарам прафесіі. Па заканчэнні першага семестру юнак пакідае інстытут і вяртаецца дадому. Наступныя некалькі месяцаў ён працуе грузчыкам на Бялынкавіцкім смолзаводзе і загадчыкам Артюхоўскай сельскай бібліятэкі. У маі 1965 года бацька Александра заўчасна пайшоў з жыцця. І хаця юнак быў ужо амаль дарослым чалавекам, але гэта страта стала для яго вельмі цяжкай і невыносна балючай. Бацька быў для яго усім, і сябрам, і настаўнікам, і ўзорам для пераймання. Ён быў для сына нібы святым і назаўсёды застаўся на гэтай недасягальнай вышыні. Аднак трэба было жыць далей. І летам 1965 года юнак пакідае сваю родную вёску. Па запрашэнні сваячкі ён накіраваўся ў казахстанскі горад Джамбул, дзе адразу ж стаў уступныя іспыты і паступіў у тэхналагічны інстытут лёгкай і харчовай прамысловасці. Пазней памяць не раз будзе вяртаць яго у той дзень, калі ён пакінуў бацькоўскі дом. Гады вучобы праляцелі, і я шукаць паехаў мрою, а за спіной масты гарэлі, масты, падпаленыя мною. Праз шмат гадоў і неаднойчы усё б, здаецца, памяць сцёрла, дым тых мастоў мне рэжа вочы, салёны ком сціскае горла. Каб перажыць пакуту гэту, празбесіць, не шукаю броды, і па мастах згарэлых еду, і еду зноў, не назаўсёды. Разам з вучобай пачынаецца і працоўная дзейнасць юнака. Каб не сядзець на шыю сваякоў, вырашае сам зарабляць грошы і пачынае працаваць на мясцовым хімічным заводзе. Вучыцца завочна, потым пераязджае ва ўкраіну, працуе на машынабудаўнічым заводзе ў горадзе Змеяў Харкаўскай вобласці. Менавіта там, у 1968 годзе,
Александр Бардоўскі знаёміцца са сваёй будучай жонкай Валянцінай Цярэшчанка. Пазней разам з ёй Александр вяртаецца ў Джамбул, дзе на свет з'яўляецца іх першы сын. Забегаючы наперад, трэба сказаць, што з жонкай Валянцінай Іванаўнай яны жывуць ужо больш як паўвека. Нарадзілі і вырасцілі 3 сыноў і дачку, якія падаравалі ім 8 унукаў. У 1971 годзе Александр Бардоўскі заканчвае Джамбульскі тэхналагічны інстытут і атрымлівае дыплом аб вышэйшай адукацыі і кваліфікацыю інжынера-механіка. У Джамбуле яму прапанавалі работу і нават кватэру, але маладой сям'і не вельмі там падабалася. Іншая мова, іншая культура, іншая прырода. Таму яны вырашаюць пакінуць Казахстан і адпраўляюцца на радзіму Александра у вёску Бялынкавічы. У той час вёска ўжо пачала свой паступовы рух да заняпаду. Адсутнасць умоў для развіцця асобы, для годнага жыцця, цікавай працы, выхавання і адукацыі дзяцей вымушалі маладых людзей падавацца ў горад. Адпраўляецца шукаць лепшай долі для сваёй сям'і і Александр. На станцыі Бялынкавічы ён садзіцца ў цягнік, яшчэ не ведаючы, куды прывядзе яго дарога. Ужо ў дарозе, зусім нечакана для сябе, вырашае паспытаць шчасця ў Гомелі, успомніўшы добрыя водгукі маці аб горадзе, які ёй некалі спадабаўся. Знайшлася і праца. Спачатку працаваў майстрам у Церахоўцы аднавабіліцкага мелькамбіната нумар 4, потым у Жыткавічах на будоўлі буйнейшага ў Беларусі элеватара. Аднак адсутнасць уласнага жылля вымушала шукаць нейкае выйсце. І ў 1975 годзе Александр зноўку крута мяняе сваё жыццё. Уладкоўваецца інжынерам-механікам на станцыю Бабовічы нафтаправода «Дружба». 33 гады адпрацаваў Александр Бардоўскі на адным прадпрыемстве, займаў розныя пасады, быў галоўным інжынерам адкрытага акцыянернага таварыства «Гомель Транснефть Дружба». А горад Гомель канчаткова стаў домам для яго сям'і. Так атрымалася, што менавіта тут, на гомельскай зямлі, у поўнай меры праявіліся і ўсе яго таленты. Александр Бардоўскі, таленавіты інжынер, навуковец, аўтар цэлага шэрагу арыгінальных тэхнічных рашэнняў, кандыдат тэхнічных навук, акадэмік Беларускай інжынернай акадэміі, ганаровы нафтавік канцэрна «Белнафтахім». Падчас працы на нафтаправодзе Александр Михайлович стаў аўтарам шматлікіх рацыяналізатарскіх прапаноў, укараненне якіх унесла значны ўклад ва ўдасканаленне вытворчасці, за што ў 2004 годзе яму было прысвоена ганаровае званне «Заслужаны рацыяналізатар Рэспублікі Беларусь». Таксама быў узнагароджаны срэбным медалём ВДНГ і ордэнам Дружбы народаў. Было шмат напружанай і адказнай працы. Аднак Александр Михайлович Бардоўскі заўсёды знаходзіў час і для сваіх даўнішніх шматлікіх захапленняў. Разам з сям'ёй займаўся мастацкай самадзейнасцю, музыцыраваў, пісаў маслам партрэты і пейзажы, складаў музыку. Стварыў ансамбль «Сустрэча» і на доўгія гады стаў яго актыўным кіраўніком і удзельнікам. У рэпертуар ансамбля ўваходзілі песні, напісаныя ім асабіста. Трэба сказаць, што сам ён добра грае на гітары, акардэоне і раялі, а яшчэ, бадай усё жыццё, ён піша вершы. Дарэчы, Александр Михайлович праявіў сябе як выдатны майстар тонкай паэтычнай лірыкі. Яго вершаваныя творы з'яўляліся ў абласным і рэспубліканскім друку, газеце «Літаратура і мастацтва», літаратурнай газеце, часопісе «Нёман» і іншых, а таксама на старонках перыядычных выданняў Украіны і Расіі. Аднак у вялікую паэзію творца прыйшоў позна.
Усё неяк не лічыў сябе паэтам, усё не верыў у свае сілы, саромеўся. Своеасаблівы штуршок да першага сур'ёзнага кроку атрымаў ад паэта-земляка Алеся Пісьмянкова. Яны былі аднавяскоўцамі, але пазнаёміліся, калі Алесь Владзімірович быў ужо вядомым паэтам. Нягледзячы на значную розніцу ва ўзросце, паміж імі завязаліся цёплыя сяброўскія стасункі. І менавіта Алесь Пісьмянкоў неаднойчы напамінаў Александру Михайловичу аб неабходнасці падрыхтаваць чарнавікі да выдання кнігі. Але, на вялікі жаль, заўчасна і зусім нечакана Алесь Пісьмянкоў пайшоў жыцця. Першая кніга яго сябра, Александра Бардоўскага, пад назвай «На крыжы тваіх рук» пабачыла свет у 2006 годзе. У зборнік увайшлі вершы на рускай і беларускай мовах на розныя актуальныя для аўтара тэмы. Сярод іншых верш памяці Алеся Пісьмянкова. Над ракою плачуць вербы, хто б падумаў аб бядзе, слёзы капаюць у неба, патануўшыя ў вадзе. Цягніка гудок за лесам прастагнаў аб тым, відаць, што не стрэцца больш з Алесем, зоры болей не чытаць. Ён не прыйдзе, ён не ўстане, не раскажа, што было. Толькі шрамаў ад кахання быць на сэрцы не магло. Ад нягоды, непакою ён яго параніў дзесь. Плачуць вербы над ракою. Вось усё. Бывай, Алесь. Пасля даволі вялікага перапынку свет пабачылі яшчэ 3 кнігі Александра Бардоўскага. Зборнік паэзіі «Выспы часу», зборнік вершаў і апавяданняў «Пералётныя птушкі» і «Фарбы памяці». Апошнія зборнікі напісаны на беларускай мове. Александр Бардоўскі філасофскі ставіцца да жыцця. І гэты філасофскі погляд на тое, што адбываецца навокал, знайшоў сваё адлюстраванне ў лірыцы паэта. Лірычныя творы заўсёды цесна пераплецены з яго асабістымі думкамі, пачуццямі і дарагімі сэрцу ўспамінамі. Ён не страчвае трывалай сувязі з мінулым і ў той жа час лічыць, што не трэба адкладваць жыццё на потым і таму жыве сучасным. Жыццё не бывае простым, і моцных яно ламае. Адкладзенае на потым звароту амаль не мае. Толькі аднойчы трэба вольна і нечакана убачыць за лесам дрэва вясёлку ў вачах каханай. За хмарай убачыць зоркі, за даляглядам сонца. Сёння рабіце крокі, сёння рабіце, сёння. Вялікую колькасць вершаў прысвяціў Александр Бардоўскі сваёй малой радзіме, бацькоўскаму дому. Адначасовае адчуванне незваротнай страты і немагчымасці іншага выйсця прыносіць нясцерпны боль, а любоў да роднай зямлі зноў выклікае журботныя ўспаміны і жаданне вярнуцца да роднага парога. Мне дажджы мланкаю адбілі тэлеграму з роднай стараны, што буслы над вёскай адкружылі, адгрымелі ў небе перуны, што ў чаканні яблачнага спасу гулле саду гнецца да зямлі, і ўсё меней застаецца часу да вяртання снегу на палі. Дастаю штодня з паштовай скрыні нібы ліст з радзімы клёна медзь і шкадую, што не маю крылаў да малой радзімы паляцець. Вершы Александра Михайловича, прысвечаныя блізкім яму людзям, маці, бацьку, бабулі і дзядулю, заўсёды напоўнены вялікім душэўным болем ад незваротнай страты, дарагімі і шчымлівымі ўспамінамі пра родны кут і дзяцінства, месца і час, дзе ён быў шчаслівы разам з імі.
На жар-птушку болей не палюю, захварэў сюжэтамі другімі. Мілае мінулае малюю фарбамі журбы і настальгіі. Ды няма самотнага адчаю, як няма ў гэтай справы спешкі. Сонейка, пяшчоту пазычаю для чароўнай мамінай усмешкі. З лесу я малюю дзеда сілу, са жніва бабульчына руплівасць, бацькаў позірк з фарбаў небасхілу. Боская на ўсё казалі міласць. І сустрэч шчаслівыя гадзіны не адчуе толькі немаўля. Не было ў мяне другой радзімы, а што ёсць, яна ўжо не мая. Александр Михайлович сапраўдны патрыёт сваёй айчыны. Ён адгукаецца на тое, што адбываецца навокал, турбуецца за абыякавасці суайчыннікаў да сваёй гісторыі і культуры, з горыччу разважае пра сучаснікаў, якія не ведаюць, хто мы, адкуль мы і нават куды ідзем. Да ўсяго ж ён чалавек шчыры, і таму ў яго вершах праўда жыцця заўсёды суседнічае побач з яго асабістым пераканаўчым поглядам. Хто царкву адбудуе нанава, каб над ёю і крыж лунаў? Не віна, а бяда Іванова, што калісьці царкву ламаў. У тым, што голы і што галодны, вінавацячы Божы храм, выбіваў нібы вочы вокны, языкі выдзіраў званам. Ды, відаць, падсумоўваць рана, пазіраючы на Маскву, нішчаць сёння сыны Івана мову родную, як царкву. І не іначай, як воляй боскаю, апусцілі ў дамах калыскі. Моўчкі кружыць бяда над вёскаю, дзе стаяла царква калісьці. Занепакоенасць паэта лёсам радзімы адбіваецца і ў асаблівых адносінах да роднай мовы. Наогул, ёй прысвечана шмат вершаў. Адны з іх прасякнуты сапраўдным болем, іншыя – надзеяй і радасцю ад кожнай новай сустрэчы. Вершы гэтыя, напоўненыя вялікай любоўю, гучаць, нібы сапраўдны гімн роднай мове. Не шукай ты прыгожыя словы, што падобны на спеў салаўя. Як ад маці, ад роднае мовы адрачыся не здолею я. Гэта мова – струменьчык крыніцы, калі сонейка ўзыдзе над ёй, клёкат бусла і водр суніцы, і малітва бабулькі маёй. Зноў і зноў, як далёка калісьці, на пяшчотны, чаруючы гук, немаўлятка з дзіцячай калыскі цягне ручкі да матчыных губ. Дык не трэба шукаць тыя словы, іх ужо немагчыма знайсці. Зноў гучыць моя родная мова. І так горша у гэтым жыцці. Сярод вершаваных твораў паэта асабліва вылучаюцца тонкія, пранікнёныя лірычныя вершы, прысвечаныя жанчыне і каханню. І перад намі раптам прадстае зусім іншы Александр Бардоўскі, сапраўдны рамантык з пяшчотнай і чулай душой, здольны раскрыць перад чытачом самыя патаемныя, амаль інтымныя пачуцці і думкі. Спомін летам роецца далёкі, чэрвень аксамітам запылаў. Я суніцы еў з тваёй далонькі, вуснамі тваімі запіваў. І п'янеў, нібыта ад настойкі, і ляцеў я зноў і зноў здалёк на блакітных воч тваіх вясёлкі, на агонь, нібыта матылёк. Развялі нас розныя дарогі, шмат гадоў ад тых часін прайшло, я суніцы еў з тваёй далонькі, і смачней ніколі не было. Неабыякавы Александр Бардоўскі і да тэмы Вялікай Айчыннай вайны, і да тэмы праклятага Афгана. Не пакідае яго раўнадушным і лёс беларускай вёскі,
абражанай, пакінутай і забытай жыхарамі. Асабліва балюча адазвалася чарнобыльская трагедыя і яе наступствы, хоць яны абышлі стараною родную вёску Александра Михайловича. Мы не чужынцы тут і не свае, не паднясуць нам тут ні хлеб, ні соль, бо многіх вёсак больш не існуе, на месцы іх застаўся чорны боль. На сотні год бясконцая зіма, а сэрца просіцца і ўсё сюды заве. Няма савенічаў, і цітаўкі няма, і мова родная тут болей не жыве. Яна на радаўніцу толькі і гучыць сярод крыжоў і белых ручнікоў, і ўнукам тут, і праўнукам не жыць, па міласці былых кіраўнікоў. Зямля дзядоў, смяротнае жытло, зямля, якой усё болей не стае. 20 век, якога не было. І не чужынцы мы, і не свае. Маляўнічасць і хараство роднай прыроды таксама кранае душу паэта, выклікаючы прыемныя ўспаміны з маленства. Векавечны бор, красуня бесіць, квітнеючы бэз каля дома. Аднак усё тое, што хвалюе, аўтар разглядае праз прызму ўласных думак і пачуццяў, зноў і зноў асэнсоўваючы перажытае і пабачанае. Александр Бардоўскі цудоўна валодае роднай мовай, даючы нам добры ўзор прыгожага, паэтычнага пісьменства. Яго вершы то дакорлівыя і балючыя, то пяшчотныя і цёплыя, то пранізлівыя і тужлівыя, нікога не могуць пакінуць абыякавым. Панад бесіццю кружыць бусел у чаканні жаданай стрэчы. Мо Алесь пісьмянкоў вярнуўся думаць вершы над плыткай рэчкай. Можа, сум па радзіме гоіць, лік згубіўшы сваім намерам, і каня, як калісьці поіць там, дзе бераг прапах аерам. І мінулае ўжо не ўскрэсне. Можа, час і надыдзе лепшы, ды пяюць там другія песні і чытаюць другія вершы. А мінулае не закрэсліць, не забыць гэты край апеты. На вяртанне кідаю ўбесіць я рамонкі, нібы манеты. Паэзія Александра Бардоўскага па-сапраўднаму палюбілася паклоннікам яго творчасці, а меладычнасць і напеўнасць вершаў выклікае жаданне пакласці іх на музыку, што з поспехам і робіць сам Александр Михайлович. Так з'явілася і песня, прысвечаная гораду Касцюковічы. А зараз прогучить песня, наша песня, написанная до 500-годия города Костюковича. И она так и называется «Костюковичи». Радостью сердце повнячи, пасля розных справ і тривог, я вертаюся у Костюковичі та висока своїх дорог. Костюковщина, мой родинка, Рекичинська я водяна. Тут мой перший крок, мої кроки тут, моє серце тут день ви. This
народный край. Я вертаюся знову сюди, сустракай мені, сустракай. Костюковичі, город молодий, Костюковичі народний край. Аб сваіх вершах Александр Михайлович кажа, што яны, як дзеці, у той жа час на пытанне аб любімых уласных творах адказвае: у мяне ёсць 4 творы, якія ўдались больш за ўсё. Гэта мае дзеці, 3 сыны і дачка. Зараз Александр Михайлович на заслужаным адпачынку. Займаецца гаспадаркай, домам, які, дарэчы, пабудаваў сваімі рукамі. Аддае болей часу сваім шматлікім захапленням, не забывае і пра паэзію. У планах нават ёсць выданне 5-го зборніка вершаў. Здаецца, звычайная плынь жыцця. І толькі памяць не дае супакоіцца і адпачыць. Як і раней, яна балюча раніць душу, вярэдзіць сэрца, зноў і зноў вяртае ў мінулае, цягне на радзіму. Больш ужо няма дзедавай хаты, ад блізкіх і любімых людзей. Засталіся толькі крыжы на могілках. А родная зямля ўсё так жа заве да сябе, ўсё так жа кліча памяць у незваротна страчанае, незабыўнае і ледзьве не самае дарагое мінулае. І застаецца душа у вечным палоне памяці.